Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. Дорогие браты и сестры, сегодня 25 сакавіка, напрыканцы гэтага великого посту мы переживаем великую урачыстасць, великую радость. Радость того, что менавіта сегодня, дзякуючы адказу Марыі, позитивному отказу яе фиат, яе так на заклик быть Маці Бога, целовленное Божье Слово прымае чалавечую постаць, уваходзіць у лона Девы Марыі, уваходзіць у чалавечую гісторыю. Таму сёння мы асаблівым чынам удзячныя Богу за тое, што згадзіўся на гэта, каб стаць, каб прыпадобніцца, прынізіцца да чалавечага цела, каб узяць на сябе, як баранак нявінны, ўсе грахі чалавецтва. Менавіта з сённяшняга дня пачынаецца шлях на Галгофу, менавіта са звеставання Пана пачынаецца ягоная Пасха. І пачынаецца яго шлях зямнога жыцця. Разам з Марыяй мы крочым таксама па нашым зямным жыцці, абіраем яе як нашу галоўную заступніцу, як нашу абаронцу, як та, якая дапамагае нам крочыць шляхамі веры. Просім яе аб асаблівым заступніцтве для кожнага з нас, каб мы таксама былі верныя, каб мы умелі Богу адказваць так, калі Ён нас запрашае да выканання ягонай волі. Углядаючыся ў яе прыклад, будзем прасіць аб ласцы моцнай веры для кожнага з нас, каб мы мужна выстаялі супраць кожных спакусаў, выпрабаванняў, каб мы годна прадсталі перад Богам напрыканцы гэтага свету. Дарагія, гэта ахвяра гэтай найсвяцейшай імшы за ўсіх святароў, якія працуюць у нашай парафіі, за ксяндза Пробашча, за ксяндза Дзмітрыя, за святароў, якія працавалі ў нашай парафіі, аб дары моцнай веры, сталасці, паклікання для іх, каб яны былі жывым прыкладам, каб яны былі сапраўднымі правадырамі, апосталамі Божай міласэрнасці, каб былі вернымі слугамі на жніве Пана. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашы грахі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили я думаю, словом, ушибом и занепанием. Моя вина, великая вина. Тому прошу святейший, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, молиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного